машина хуткай дапамогі наехала на мікраўтобус, які прапускаў людзей на пераходзе. Пацярпеў пешаход. Інцыдэнт адбыўся 28 студзеня на вуліцы Рыжкова. 44-гадовы вадзіцель хуткай наехаў на Mercedes-Benz Sprinter, які ў той момант спыніўся перад нерэгуляваным пешаходным пераходам. Ад удару мікраўтобус пакаціўся наперад і збіў 38-гадовую жанчыну, якая пераходзіла дарогу. З траўмамі яна была дастаўлена ў бальніцу і пасля аказання дапамогі адпушчана дадому. У гэты ж дзень у Жлобінскім раёне 22-гадовы вадзіцель Міцубісі Кантэр Купава на аўтадарозе М5 Мінск-Гомель здзейсніў наезд на пешахода. Мужчына 1984 года нараджэння знаходзіўся на паласе руху. Ад атрыманых траўмаў ён памёр на месцы здарэння. Святлоадбівальнымі элементамі пешаход пазначаны не быў.